Тацяна да Маронак. Мы іх не забудзем. У цішыні цяністых дубраў схавалася невялікае лясное возера. За ім раскінулася шырокае поле. Пасярод поля, нібы вартавы гэтай зямлі, стаяў самотны стары дуб. У такую яркую летнюю пару ён чамусьці зусім не заўважаў кветкавы дыван на лузе. Дрэва хвалявала іншае. Стары дуб, здавалася, узгадваў нейкія падзеі з даўніх гадоў свайго жыцця. А за лесам размясцілася невялікая вёсачка. Вось і сёлета Наталля, дачка старых Сцяпана і Веры, прывезла сваіх дзяцей, Клаву і Мішку, у вёску на адпачынак. Яны ў яе руплівыя. Дачка 5, сын 4 клас скончылі, вучацца добра, паслухмяныя. «Як вы у нас тут адпачываеце?» За сняданкам спытаў у дзяцей дзед Сцяпан. «Не сумна? Без інтэрнэту?» «Трохі сумна, але нічога. Мы ўжо прывыклі. Сёння пойдзем да возера. Вада цёплая-цёплая». І дзеці паспяшаліся хутчэй уцячы з хаты на пошукі цікавых прыгод. А як жа без іх? Без іх было б сумна жыць. Дзеці прайшлі праз лес і выйшлі на поле. Яны ўбачылі, што каля дуба стаіць нечая постаць. «І зноў яна?» – здзівілася Клава. Гэтую бабульку у цёмнай адзежы да пят дзеці бачылі і ў мінулы раз, калі хадзілі да возера. «Што яна тут робіць? Чаму гадзінамі сядзіць ля дуба?» Дзяўчынка падышла да бабулькі, зазірнула ёй у вочы. А там былі слёзы. «Бабуля, вам дрэнна?» – спалохалася Клава. «Не, ўнучачка, проста балюча ўсё гэта ўспамінаць, таму і плачу». «Што ўспамінаць?» «Вайну мінулую. Дай Бог, каб яна больш ніколі не паўтарылася. Мы, старыя, столькі гора зведалі, што ўспамінаць не хочацца. Але трэба ўспамінаць, каб расказваць вам, малым, што самі перажылі». «Бабуля, раскажыце!» – папрасіла Клава і падсела бліжэй да бабулі. «Калі пачалася вайна, мне было 6 гадоў. Тут, на гэтым поле, стаяла невялікая вёсачка. У першай ад лесу хаце жыла мая стрыечная сястрычка Нюра. Мы былі аднагодкі. Я пасябравала з Нюрай і прыходзіла да яе ў вёску, адна, праз лес. Але вайна забрала яе. Усю вёску, дзе жыла Нюра, спалілі немцы. Не пашкадавалі, расстралялі старых, жанчын і нават дзяцей. Так загінулі мая родная цётка і сястрычка Нюра». Яшчэ доўга сястра з братам блукалі па духмяным лузе. Яны зазіралі ў духмяныя кветкі, і дзецям здавалася, што душы загінуўшых людзей жывуць у гэтых кветках і нібы шэпчуць: «Людзі, жывіце доўга-доўга пад мірным небам і будзьце шчаслівыя». Півень Панченка, буслы, буслы. Калі лятуць шароды птушак з поўдня, аднойчы настае бусліны час. Простор дзіцячым крыкам перапоўнен: «Буслы, буслы, вясна прыйшла да нас!» Хлусня, што пад капустаю знаходзяць малых, і ты забудзь пра гэты слых. Нам, каб жыла сям'я ў добрай згодзе, дзяцей прыносяць белыя буслы, дзіця і бусляня, і сонечны сланечнік.
Як добра ім на хвілю подружить, і кожний з них і вечна, і сердечна, імгненнем гэтым будзе даражыць. Ёсць добрае буслінае каханне. Буслянка – гэта школа выхавання. Як жыць, дружыць, у фыры адлятаць, і нам з буслоў не сорам прыклад браць. Няма радзімы без бацькоўскай хаты, бусліны клёкат – гэта родны дом. Ты будзеш жыць шчасліва і багата, калі над хатай буслава гняздо. Буслы да нас вясною зноўку вернуцца, як на зямлі прадзёмніца трава. Без чалавечай і буслінай вернасці няма ні дабрыні, ні хараства.